Окей, ладно. Вітаю ўсіх, мяне завуць Клёк. Шлях да монаколу пачаўся даволі даўно, а калі я яшчэ не ведаў, што такая штука ёсць і існуе. Я катаўся на роварах, мне трэба быў транспарт па горадзе. Тады я ведаў толькі пра раскладныя ровары такого кшталту. Потым я зразумеў, што па тым, як я езджу на роварах, я не ўмею ездзіць павольна. Адпаведна, куды б я не паехаў, я прыязджаю, з мяне цячэ пот. Гэта не заўжды зручна. Таму я зразумеў, што мне трэба нейкі электрычны транспарт. Монакол мне спадабалася тым, што гэта самы, па сутнасці, кампактны транспарт апошняй мілі, для мяне апошняй мілі, што я знайшоў. А гэта вельмі важна, таму што метро, цягнік, куды заўгодна засунуў, не трэба складваць нічога, проста за ручку ўзяў, пайшоў, падняў. І пры гэтым у такім кампактным памеры адносна астатняга электратранспарту даволі вялікая адлегласць ходу. Першым маім монаколам было InMotion V8. Яно мне спадабалася як монакола. Я тады не ведаў іншых вытворцаў, але цяпер магу сказаць, што InMotion, менавіта InMotion, это той вытворца, якога я б сам выбіраў, калі б яны мелі монаколы пад мае патрабаванні зараз. Другім маім монаколам было V10 па рэкамендацыі інструктара, які сядзіць перада мною. Яно сапраўды было больш камфортным для язды. І я проста памяняў V8 на V10. Яно было камфортным. Тут штука ў тым, што V10 і іншыя колы падобнага памеру, я б назваў іх сярэднімі, это да 20 кілаграм. Яны зручныя як асноўны транспартны сродак па горадзе. Безумоўна, з ім можна ў метро, з метро і гэтак далей. Але іх памер не дазваляе спецыфічнае выкарыстанне. У той канкрэтна момант, калі ў мяне было V10, я зразумеў, што мне было б вельмі зручна мець монакола, якое можна паставіць у шафік у трэнажорнай зале. Я памерыў гэты шафік і пачаў шукаць монакола. На той момант я знайшоў толькі МТН-3. На МТН-3, я думаю, я ад'ездзіў такі паболей за 1000 кіламетраў. Гэта монакола ў асобнай катэгорыі. Чым яго форм-фактар такі класны? Справа ў тым, што яно даволі магутнае. Мне яно дазваляла праехаць кіламетраў 16. Я мог праехаць на трэніроўку і назад на ім. Пры гэтым я не толькі мог яго пакласці ў шафік у трэнажорнай зале, аказалася, што яго можна пакласці практычна ў любую камеру захоўвання ў краме. То бок я еду па прадукты, я паклаў камеру захоўвання, зачыніў усё афігенна. Мне не трэба яго цягаць з сабою. Пакласці яго пад ногі ў метро таксама супер. Акрамя таго, я спецыяльна пад МТН-3, тады яшчэ 3, я купляў заплечнік. Вось ён тут ляжыць. Гэта даволі великаваты, але все-таки гарадскі заплечнік на 32 літры. У яго можна засунуць МТН-3. Потым я купіў сабе паболей трыатлонаўскі на 40 літраў. Там ён размяшчаўся просто супер, яшчэ мае рэчы былі. Карыстаўся гэтым рэдка, але прыемна разумець, што калі у цябе скончыцца зарад, ты можаш пакласці ў заплечнікі, не трэба несці ў руках. Гэта цяжка спіне, але тым не менш, гэта просто суперская перавага. Акрамя таго, з цягам часу я зразумеў, што ў параўнанні з астатнімі коламі форм-фактар МТНа ён дае спецыфічную фізічную нагрузку, якой на іншых колах няма, проста таму што яны вялікія. На вялікіх колах камфортна ехаць. Ты на вялікіх колах едзеш так, быццам бы ты кіруеш машынай. Ты сеў за машыну, калі ты навучыўся кіраваць, то ты ўжо не напружваешся і ты проста едзеш. Так ты едзеш на вялікіх монаколах. Ты навучыўся балансаваць, і твой арганізм амаль нічога не робіць. Ты адпачываеш, калі едзеш. Калі ты едзеш на МТНе, яго немагчыма трымаць нагамі, таму што ён занадта маленькі. У яго занадта маленькі рычаг, каб яго кантраляваць ікры. Адпаведна, ты на ім едзеш як быццам бы дошка плоская. І ты на ёй увесь час неспынна балансуеш. Ты вымушаны балансаваць, стоячы нагамі і не трымаючы кола ікрамі.
адпаведна торс увесь, колькі я не ездзіў, я над'ездзіў на Мтэне, ну можа быць 1000, можа быць болей, паўгода там з перапынкамі. Ты ўвесь час вымушаны торсам трымаць раўнавагу і балансаваць. Гэта вельмі спецыфічны досвед. Гэты досвед нагадвае катанне на ровары. Ён не настолькі патрабавальным па калорыях, па нагрузцы, але нагадвае, ён стамляе, але для мяне гэта менавіта той кайф, які можна знайсці на ровары. На ровары мне падабаецца фізічная нагрузка такая. І мне не хапала гэтай фізічнай нагрузкі на нармальных колах. На ненармальным гэтым, на Мтэне, гэта супер, да. Калі ехаць на ім, конечно, кіламетраў 15, то ты прытомішся. Прытомішся, але яно, ну, я яго не выкарыстоўваю прям на такую вялікую адлегласць. До 10 кіламетраў супер. Да аўтобуса з аўтобуса выдатна. Ён вельмі жвавенькі, ён хутка спыняецца, хутка паварочваецца. І гэта вельмі класна, калі вы выгульваеце сабаку. Сабаку вы едзеце, спыніліся, сабака кудысьці пайшоў, вы за ім адышлі, кола паклалі, падышлі назад, узялі. На іншых колах зусім не так зручна. За кошт таго, што ён вельмі жвавенькі, вельмі зручна выгульваць сабаку менавіта з ім. З выхадам МТН-4 было бачна, што гэта палепшаны Мтэн. Крыху большая батарэя, крыху лепшы мотор, крыху большая покрыўка, то бок тое, чаго не хапала ў Мтэне, асабіста мне у трэцім, яны дадалі. Мне спадабалася ў маім выкарыстанні тое, што ён цяпер зацягвае мяне туды, дзе ён ледзь-ледзь цягнуў. То бок на Мтэне трэцім у мяне было такое, што я заехаў на трэніроўку, еду назад, гэта 16 кіламетраў прыкладна. І апошнія 2 кіламетры я еду з хуткасцю хады. Проста, каб яго не несць, ён не можа мяне далей цягнуць. І у мяне ёсць побач з домам пару горачак, адна больш рэзкая, другая больш павольная, але даўгая. І ось Мтэн з імі не асабліва трэці спраўляўся. То бок на тую, што рэзка ўверх, ён мяне зацягваў, але гэта было такое рызыкоўнае. Лепей вялікая батарэя. Вось другая горачка, ён з яе чамусьці мяне вельмі хацеў скідваць, калі я спускаўся з горачкі. Вельмі хацеў мяне скінуць, я не ведаю чаму. Мтэн-4 супер, ён выдатна спраўляецца з абедзвюма горачкамі. Гэта, канешне, не афроуд, па ім не варта лётаць па гразюцы. Але гэта, безумоўна, апгрейд у параўнанні з Мтэном-3. Тыя, каму падабаецца Мтэн-3 і хоць трошачкі не хапае паболей, памацней, я бы рэкамендаваў Мтэн-4. На Мтэне-4 я даездзіў прыкладна 2 дні, і калі параўноўваць покрыўкі, на Мтэне-4 стаіць большы пратэктар. На Мтэне-3 стандартна з завода стаяла слікавая. Яна ў нашых умовах, асабліва ўвосень, была, я б сказаў, нават троху небяспечная, таму што як толькі ты вылятаў на недзе на нейкую гразь выпадкова, або пясок, яна адразу зарывалася. Я паставіў сабе больш злую покрыўку на Мтэн-3 з пратэктарам. Яно істотна палепшыла язду. Я нават па мокрым снезе наваліваў на ёй. Гэта было вельмі смешна, цяжка і доўга, але гэта магчыма было. Тут большае кола, больш злы пратэктар, ён лепей цягне там, дзе і меней зарываецца. То бок гэта зноўку ж такі паляпшэнне, я бы сказаў, працэнтаў на 20. Покрыўка лепшая працэнтаў на 20. Батарэя прыкладна гэтаксама. Па старце і тармажэнні ён, безумоўна, лепшы. Але цяжка сказаць, наколькі дакладна, таму што я езджу на Мтэнах вельмі акуратна, вельмі спакойна. Там большая магутнасць мотора, і калі падумаць, калі прыгледзецца да адчування, то ён больш упэўнена стартуе, ён менш прасядае, калі батарэя крыху ўжо не 100%. Але зноўку ж, Мтэн гэта такое кола, на якім пры маёй масе 95 кг трэба ездзіць акуратна. Таму я ў любым выпадку не выкарыстоўваю яго дынаміку. Мой максімум, ось нават на гэтым, за гэта 2 дні быў, я думаю, 26 км за гадзіну на веладарожцы увечары. 30-ка ты ўжо як бы сабе уяўляеш, як класна ты будзеш ехаць пузам. То што як бы едзеш упэўнена, але калі раптам што, ты не паспяваеш нічога зрабіць і едзеш пузам. Людзі звычайна
калі бачаць сябе на монаколе, яны не адрозніваюць, на якім ты монаколе. Яны просто пытаюцца: о, а гэта што, а колькі едзе, а колькі каштуе. Ну, стандартнае пытанне, што як ты на ім едзеш, а доўга вучыцца. Ну і я регулярна рассказываю людзям, это займае літаральна 5 хвілін, каштуе столькі, гэта не зусім стандартная монакола, вучыцца столькі. Все, люди разумеюць, хаця, канешне, сам выгляд таго, як ты едзеш, ён не стварае ўражанне, што гэта лёгка. У кагосьці прям две супрацьлеглыя рэакцыі. Хтосьці кажа: о, дай я праедуся, і ты такі типа: вы калі-небудзь наогул спрабавалі ехаць, вы вучыліся, трэба вучыцца. Ён такі: што? Ты говорю: ну, конечно, да. А ось і кажа: могу даць координаты інструктора. Да. Возьму сабе МТН-4, таму што гэта монакола таго фармату, які мне патрэбны. Мне яго не хапае. Мне не хапае такога фармату. Я не парэкамендаваў бы яго людзям, якія проста хочуць монакола. Яно не падыдзе большасці монакольшчыкаў. Ёсць спецыфічная група людзей з канкрэтнымі патрабаваннямі. І калі вы думаеце, што вам трэба кола вельмі маленькае, максімальна маленькае, якое можна пакласці ў амаль любую камеру захоўвання ў краме, кола, якое вы ведаеце, што вы можаце ўзяць з сабой заплечнік у крайнім разе, кола, якое будзе даваць вам некаторую нагрузку, это таксама фактор, ён не для ўсіх важны, але майце на ўвазе, што яно незвычайнае кола па тым, як кіраваць. Тады, мажліва, вам варта яго ўзяць. Таму што яно істотна адрозніваецца ад звычайных монакол. І калі вы будзеце яго браць, і вы раней ездзілі на монаколах, не спяшайцеся адкідаць гэты варыянт, калі вы паспрабуеце на яго стаць. Калі вы разумееце, што вам сам фармат, самі габарыты і спосаб выкарыстання той, які я апісаў, гэта як транспарт апошняй мілі, які можна засунуць у камеру захоўвання. Вось гэта асноўнае для мяне выкарыстанне. Калі вам такі фармат падыходзіць, але вам здаецца, што вам на ім некамфортна ехаць, паспрабуйце паездзіць крыху паболей, хвілін 15-20. Прычым на яго трэба залазіць і злазіць з яго не так, як на звычайным коле. Не трэба спрабаваць яго корпус утрымаць нагамі. Вам трэба быццам бы падскокнуць уверх левай нагой і стаць адначасова на педаль. Інакш у вас будзе балець цягліца на нагах, якая упіраецца ў корпус. Ось тое самае тычыцца язды. Вы кіруеце ім, быццам бы стаіце на дошачцы. Не так, быццам у вас паміж нагамі звычайная монакола. Забудьце, што яго ёсць нейкі корпус. Ён будзе, канечне, вас дакранацца, але лепей проста, каб ён дакранаўся, але не спрабаваць кіраваць корпусам. Калі вы ніколі не спрабавалі монаколы, я вам рэкамендую зайсці ў Ямак. Дзякую ім за то, што далі мне апрабаваць навінку. Пакатацца, паглядзець, якія ёсць, магчыма, як пакатацца, навучыцца, і вам даволі імаверна спадабаецца. І калі вам спадабаецца, у прынцыпе, ездзіць на монаколах, паспрабуйце МТН. Мажліва, вам будзе неважна ўсё тое, што я расказваў, а вам спадабаецца само адчуванне сувязі з дарогай, якое ён дае. Мажліва, гэта будзе ваша фішка. З вами быў Клёк. Дзякуй за ўвагу.